Вітаю, сябры! Хачу падзяліцца з вами сваімі думкамі пра іншую сацыяльную сетку. Не ведаю, ці можна на Ютубе гаварыць з імёнамі пра іншыя сацыяльныя сеткі. Але вось калі я даў ведамасць, што пераходжу на Ютуб, гэтая іншая сацыяльная сетка нібы адчула, што я неўзабаве з яе пайду, і я там меў такую колькасць праглядаў, якой дагэтуль не меў. Вось. Але калі ідзецца пра Ютуб, мне ён вельмі спадабаўся. Тут я маю досыць высокую колькасць праглядаў, але шкада, што каментароў мала і падпіснікоў, але ўсім дзякую за прагляды. Каго цікавіць беларуская мова, можам абмеркаваць што-небудзь у каментарах, дзяліцца сваімі ўражаннямі пра сацыяльныя сеткі, можа, які досвед цікавы, колькі праглядаў вы маеце і гэтак далей. Але вось я дзялюся сваім досведам пра кіраванне каналам YouTube, і вось часам буду расказваць пра свае ўражанні і проста што-небудзь абмяркоўваць. Чакаць вас у каментарах. Пагаворым.